Вітаначкі, як вы мяркуеце, што я сюды буду усталёўваць? Правільна, чарговы шчыт. Арапайма! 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 Зроблена, дарэчы, як для сябе. Ад'ё! Это шчыток для гаражу, так бы мовіць. Уводны аўтамат, розетка на 380, звычайныя розетачкі, цёплая падлога, ралета гаражу будучая, ну і асвятленне, якое тут зроблена праз вось такія вось разумныя рэлюхі санов. Ну а гэта наша размеркавальная скрыня, якая атрымалася ў шчыце. Тут яшчэ плануецца на 12 вольт блок сілкавання дзеля гэтых сутарэнняў. Вось, а гэта ў нас выключальнікі. Праходныя, звычайныя, яшчэ адзін, ну і такі, які запушчаны праз разумнае рэле. Не праз разумнае рэле дакладней, просто напрамую. Включуся, выключуся. Ну і самая галоўная прыходзячая скрыня вось ад гэтага вось аўтамату. Дыф аўтамату, дарэчы.